Беларусь у сэрцы маім. Літаратурна-музычны вечар, прысвечаны 100-годдзю заснавання БССР, прайшоў у абласной бібліятэцы імя Леніна. Беларуская ССР – цэлая эпоха, якая праіснавала амаль усё 20-е стагоддзе і стала падмуркам для сучаснай дзяржаўнасці. Госці мерапрыемства пазнаёміліся з гісторыяй станаўлення і развіцця рэспублікі і ўзгадалі галоўныя падзеі яе гераічнай барацьбы супраць фашысцкіх захопнікаў. Вечар пасвящён асноўным вехам развіцця Беларускай сацыялістычнай рэспублікі, её славнай і гераічнай історыі. Для таго, каб напомніць маладзёжы, у нас сёння аўдыторыя маладзёжная. Это учащиеся лицеев и колледжей города Гомеля. Вот, я думаю, что это не лишний повод напомнить нашей молодежи об истории нашей страны. Гледачам представили урывки з твораў вядомых беларускіх пісьменнікаў Янкі Купалы, Андрея Макаёнка и Ивана Шамякіна, беларускія вершы і песні. Іх выконвалі актёры народнага аматарскага тэатра «Гракі» і выхаванцы дзіцячай школы мастацтваў нумар 5.